Што вядома пра выбух пад Бабруйскам? Ад каго і чаму хаваецца Лукашенка, а таксама ад чаго памёр яго шматгадовы памочнік? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Учора ў Беларусь заляцеў чарговы расійскі дрон-шахет, які паспеў налятаць аж 300 кіламетраў па нашай зямлі. На ўсякі выпадак лукашэнкаўскія вайскоўцы нават паднімалі ў неба авіяцыю, самалёт-знішчальнік і баявы верталёт. І вось цяпер стала вядома, што дрон разбіўся ў Акцябрскім раёне Гомельскай вобласці. Як паведамляе маніторынгавая група «Беларускі гаюн», гэты шахет упаў паміж пасёлкам Парычы і аграгарадком Любань. Гэта 55 кіламетраў ад Бабруйска і 120 кіламетраў ад украінскай мяжы. Прычым дрон не проста упаў сабе і разваліўся, а падчас падзення адбыўся выбух, бо шахет аказаўся не трэніровачным, а самым сапраўдным дронам камікадзе, які нёс выбухоўку для атакі па тэрыторыі Украіны. Прычым улады нічога пра гэта не кажуць. Чыноўнікі маўчаць, а дзяржаўная прэса піша пра ураджаі і Лукашэнку. Але ж галоўнае пытанне тут, чаму гэтыя дроны збіваюцца з курса і залятаюць у Беларусь з тэрыторыі Украіны? І версій тут ёсць некалькі. Першая — гэта работа украінскіх сродкаў радыёэлектроннай барацьбы, якія проста глушаць дрону сігнал GPS альбо перадаюць нейкія фэйкавыя сігналы. У выніку ён ляціць у незразумелым напрамку. Другая — гэта тэхнічны стан беспілотнікаў, якія ў апошні час з-за значных стратаў вырабляюцца ў вялікай спешцы. За апошнія некалькі атак украінцамі было знішчана амаль 200 шахедаў і іншых дронаў. Таксама ёсць інфармацыя ад разведкі Ізраіля, што гарэў завод па вытворчасці гэтых дронаў у Іране, і цяпер у расіян назіраецца пэўны дэфіцыт беспілотнікаў. Ад гэтага новыя дроны рыхтуюць у спешцы, робяць памылкі, і ў выніку яны могуць ляцець не туды, куды трэба. Ёсць яшчэ варыянт, што Расія эксперыментуе з шахедамі і мяняе пэўныя дэталі. Напрыклад, каб зменшыць уразлівасць беспілотнікам, эксперыментуюць з вышынёй, корпусам, хуткасцю і навігацыйнай сістэмай. І праз гэта таксама атрымліваюцца збоі. Трэцяя версія — гэта адмысловыя дзеянні Расіі, бо дакладна вядома, што ў Беларусі разбіўся толькі адзін дрон з 4 заляцеўшых. Іншыя 3 зайшлі ў нашу паветраную прастору з адной часткі Украіны і пасля вярнуліся ва Ўкраіну зноў, але ў іншую вобласць. Такім чынам расійскі бок можа наўмысна шукаць новыя маршруты для таго, каб пазбегнуць супрацьдзеяння. То бок, дрон спецыяльна накіроўваюць праз Беларусь, каб вывесці з-пад удару і пасля адправіць у іншую цэль на украінскай зямлі. Таксама некаторыя звяртаюць увагу, што дроны, канешне, расійскія, але ж чамусьці трапляюць у Беларусь з тэрыторыі Украіны. Маўляў, а ці не можа гэта быць нейкай правакацыяй з боку украінскіх вайскоўцаў? І вось тут адказ вельмі просты. А навошта ім гэта трэба? Само сабой, украінцы маглі б адрамантаваць нейкі збіты ці трафейны шахет і запусціць яго ў Беларусь, але каб што? Каб справакаваць Лукашэнку на удзел у вайне? Дык гэта апошняе, што ім цяпер трэба. Каб ударыць па нейкім беларускім аб'екце ці расійскай вайсковай базе ў Беларусі? Дык украінцы і так даўно могуць гэта зрабіць, але ж не робяць усё па той жа прычыне, каб не правакаваць напружанне з боку беларусаў і не ваяваць на два фронта. Памёр вядомы лукашэнкаўскі чыноўнік. Гэта Мікалай Дамашкевіч. Сваю палітычную кар'еру ён пачынаў яшчэ ў Савецкім Саюзе. Пасля, ўжо ў 90-х, ён быў начальнікам службы кантролю прэзідэнта, старшынёй камітэта дзяржаўнага кантролю і дэпутатам Вярхоўнага Савета. З 98 па 2007 год Дамашкевіч кіраваў Мінскай вобласцю, а пасля пайшоў яшчэ вышэй. Яго прызначылі спачатку кіраўніком спраў Лукашэнкі, а затым памочнікам Лукашэнкі па Віцебскай вобласці. На апошняй пасадзе Дамашкевіч правёў 4 гады, пасля чаго быў адпраўлены ў адстаўку. Вядома, што апошнім часам чыноўнік цяжка хварэў. Дамашкевічу было 74 гады. І вось тут варта адзначыць, што Лукашенка адразу ж выказаў свае афіцыйныя спачуванні сваякам і блізкім памерлага чыноўніка, назваўшы таго выбітным дзяржаўным дзеячам. А вось сем'і беларусаў, якія загінулі ад наступстваў стыхіі на выхадных, спачуванняў ад Лукашэнкі не атрымалі і сёння. У працяг тэмы пра стыхію і яе наступствы. На Гомельшчыне, дзе былі найбольшыя разбурэнні, пачалі дзейнічаць чыноўнікі, і атрымліваецца, скажем так, дзіўнавата. Так, напрыклад, сёння ў Гомельскую вобласць прыехаў новы кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрый Круты. Але найперш ён паехаў не да людзей, а ў памятную зону рубеж на мяжы Лельчыцкага і Жыткавіцкага раёнаў, прасцей кажучы, у музей партызан. Там чыноўнік усклаў кветкі да мемарыяльнага знаку ў гонар воінаў-вызваліцеляў, а затым
яму зладзілі экскурсію, дзе распавялі пра партызанскі рух, акупацыю і аперацыю Багратіён. Толькі пасля экскурсіі Дмітрыю Крутому паказалі некаторыя наступствы ураганнага ветру, але зноў жа ён паехаў не да людзей. Спачатку чыноўнік наведаў Лельчыцкі раён, дзе праверыў сітуацыю з лясным фондам, то бок колькі дрэваў паламала. Пасля Круты заехаў і на Мазыршчыну, але зноў жа, калі вы чакаеце, што чыноўнік занепакоіўся, як жывуць мясцовыя, што сядзелі двое сутак без святла і вады, то вас чакае сюрпрыз. І вось цытата лукашэнкаўскай прэс-службы. У Мазырскім раёне акцэнт на захаванасць ураджаю пасля урагану. Такую задачу ставіў першы. Зараз пацярпелым надзелам першарадная ўвага, і гэтыя палі падымем і ўсё прыбяром, запэўніваюць камбайнеры. Канец цытаты. Вось так. Пра ураджай Лукашенка задачу паставіў, а пра людзей не. Таксама адзначыліся і мясцовыя чыноўнікі меншага калібру. Яны аператыўна заняліся сваёй улюбёнай справай, расказамі, што ўсё нармальна, адначасова з пагрозамі. Так, начальнік галоўнага ўпраўлення гандлю і паслуг гомельскага абвыканкама Александр Качан аб'ехаў гандлёвыя аб'екты Мазыра, які пацярпеў ад разгулу стыхіі. Чыноўнік нагадаў, што кожнай краме трэба па магчымасці максімальна падоўжыць рэжым працы. Паводле яго слоў, пітной вады, якая стала ў гэтыя дні самым папулярным прадуктам, хопіць усім. Акрамя таго, Качан папярэдзіў, што ў выпадку завышэння коштаў на ваду кіраўнікі гандлёвых аб'ектаў будуць пакараныя. Прычым адзначым, што гэтыя пагрозы ўзніклі не на пустым месцы. Мазыране скардзіліся ў садсетках, што некаторыя крамы сапраўды паднялі цану на ваду, а ў іншых ваду ўвогуле проста так не прадавалі. Людзей прымушалі пакупаць разам з вадою і іншы тавар, які хутка псуецца, тыпу малака ці смятаны, а проста ваду без нічога прадаваць адмаўляліся. У цэлым жа чыноўнік запэўніў, што ўсё акей. І вось цытата. Першасная задача гандлёвых аб'ектаў па забеспячэнні насельніцтва прадуктамі харчавання ў існуючых умовах была дасягнутая. Пытанні вырашаюцца без якой-небудзь мітусні. Канец цытаты. Таксама варта адзначыць, што сам Лукашенко ў пацярпелыя раёны не паехаў. Магчыма, ён пабаяўся непрыемных і лагічных пытанняў ад людзей, а яны дакладна былі б. Бо ў тым жа Мазыры скардзіліся і на недахоп вады, і генератараў, і проста на працу службаў. Маўляў, чаму было б не папярэдзіць людзей, што непагадзь будзе настолькі моцнай. Ну і плюс пытанне пра аднаўленне дамоў і гаспадаркі ад наступстваў ветру. Міністэрства працы ўжо заявіла, што некаторым пацярпелым беларусам дзяржава будзе даваць адначасовую грашовую дапамогу на аднаўленне сваёй маёмасці. Сума дапамогі пакуль невядомая, але грошы дадуць не ўсім. Разлічваць на выплату можна толькі калі месячны даход на аднаго члена сям'і не перавышае 628 рублёў і 10 копеек. Калі выходзіць больш, аднаўляйце свае разбурныя дамы ці пабітыя машыны за свае ўласныя грошы. Але таксама магчыма, што ўсё нашмат прасцей, і па законах піару Лукашенко проста не захацеў, каб яго імя і праблемная сітуацыя наогул згадаваліся побач. І гэта таксама яго старая традыцыя, бо ўсё добрае ён лічыць сваёй асабістай заслугай, а ўсё кепскае правалам і недаглядам нядбайных чыноўнікаў. Таму замест непрыемных камандзіровак Лукашенко, як звычайна па серадах, вырашыў адпачыць. Сёння яго ў публічнай прасторы папросту няма. Радыкальныя крокі суседзяў і гасціннасць Лукашэнкі. Найбліжэйшыя еўрапейскія краіны працягваюць закрывацца ад беларусаў. Літва забараняе ўезд машынам на беларускіх нумарах, і цяпер будуць пускаць толькі аўто, якія належаць дыпламатычным прадстаўніцтвам, юрыдычным асобам ці з камерцыйнымі мэтамі. Прасцей кажучы, маршруткі і грузы праедуць, а звычайныя беларусы ўжо не. Раней падобную забарону ўжо ўвяла Латвія. Калі ж чалавек ужо мае ў гэтых краіну машыну на беларускіх нумарах, то яму дадуць пэўны час, каб яе перарэгістраваць. У выпадку Літвы гэта будзе паўгода. Пасля машыны з беларускімі нумарамі будуць проста канфіскоўваць, а гаспадару яшчэ і даваць штраф. Да таго свае правілы пастрожылі і палякі. Яны, у сваю чаргу, цалкам не забаранілі ўезд машын, але ўвялі патрабаванні, каб за рулём абавязкова быў уладальнік аўто. У сваю чаргу Лукашенко вырашыў састрыгчы трошкі купонаў з гэтай сітуацыі і паказальна прадэманстраваць сваю гасціннасць. Тыпу, Беларусь не Еўропа, у нас тут радыя ўсім. Да таго ён увёў бязвізавы ўезд у Беларусь для грамадзян Літвы, Латвіі і Польшчы. Цяпер жа новым рашэннем Лукашэнкі гэты бязвіз распаўсюдзілі яшчэ на 35 краін Еўропы. Праўда, адзначым, сумнеўна, што ў Беларусь, якая падтрымлівае вайну і хваліцца дыктатурай, цяпер хлыне паток турыстаў з Францыі ці Іспаніі. Канешне, хтосьці з еўрапейцаў прыедзе, каб паглядзець на экзотыку. Як у цэнтры Еўропы цэлы народ пакутае ад аднаго чалавека, які
Лукашэнскі захапіў уладу 30 гадоў таму. Але ж масавым такі турызм не будзе, і беларускія гатэлі і санаторыі па-ранейшаму будуць забітыя расіянамі. Чыноўнікі Лукашэнкі паглядзелі, колькі грошай беларусы пакідаюць у крамах. Па іх даных, сярэдні чалавек пакідае ў краме 24 рублі 90 копеек штодня. Летась гэтая сума была заўважна меншай – 21 рубель і 70 копеек. Ну і таксама падлічылі заробкі. І як не камічна, але на 30-й год кіравання Лукашэнкі палова беларускіх работнікаў зарабляе аж на чвэрць менш сярэдняга заробку і не мае тых запаветных па 500, якія гадамі абяцалі людзям з экранаў тэлевізараў. Мінулым летам у Светлагорску адбыўся выбух на цэлюлозным камбінаце, і там загінулі 3 рабочых. Цяпер следчыя знайшлі крайняга ў гэтым здарэнні. Абвінавачаным стаў 31гадовы намеснік начальніка цэха. Па версіі следчага камітэта, мужчына даручыў сваім падначаленым узяць перакісь вадароду і правесці хімічную ачыстку пасудзіны, якая працавала пад высокім ціскам. У ходзе выканання работ адбылася самаадвольная ланцуговая экзатэрмічная рэакцыя, што і справакавала выбух. Ён, дарэчы, быў магутнасцю амаль 680 кг у трацілавым эквіваленце, а гэта параўнальна з выбухам авіабомбы. На думку следчых, начальнік дакладна ведаў, што такая працэдура небяспечная, але ж усё роўна загадаў яе правесці, каб сэканоміць час. Вынік вядомы: 3 чалавечых жыцці і разбураны цэх прадпрыемства. Цяпер абвінавачанаму пагражае ад 2 до 7 гадоў калоніі. Беларускія сілавікі злавілі забойцу-замежніка. Вайскоўцы смаргонскай памежнай групы затрымалі 41гадовага літоўца, які хаваўся на тэрыторыі Беларусі ад крымінальнага пераследу ў сябе на радзіме. Раней гэты персанаж ужо сядзеў за розныя злачынствы, у тым ліку і за забойствы. Таму пасля чарговага забойства мужчына збег у Беларусь, дзе знаёмыя дапамаглі яму зняць кватэру ў Гродні. Праўда, там жа, у Гродні, злачынцу ў выніку і затрымалі. Цяпер яго чакае дэпартацыя ў Літву і новы суд на радзіме, а яго знаёмых беларусаў будуць судзіць за дапамогу забойцы ў незаконным перасячэнні мяжы. На палігоне пад Брэстам пачалася актыўная фаза антытэрарыстычных вучэнняў пад назвай «Атакуючы сокал». Адметнасць гэтых вучэнняў у тым, што лавіць тэрарыстаў каля польска-беларускай мяжы вайскоўцы вучацца сумесна з кітайцамі. Вось цытата з афіцыйнага паведамлення. Калона тэхнікі ў складзе беларуска-кітайскага падраздзялення высунулася для выканання антытэрарыстычных задач. Артылерыйскія разлікі тым часам занялі агнявыя пазіцыі і ажыццяўляюць маскіроўку і наводку па ўмоўных цэлях. Канец цытаты. Оказывается, что беларускі пашпарт пераліваецца рознымі колерамі, а на яго старонках лятаюць буслы і расце папараць. Але каб гэта ўсё ўбачыць, трэба глядзець на дакумент пад ультрафіялетам. Праўда, ёсць адзін момант. Так цікава выглядае толькі біяметрычны пашпарт. Стандартны таксама будзе трошкі свяціцца, але нашмат сціплей. У Магілёве 48гадовы мужчына падвыпіў і чамусьці вырашыў наведаць мясцовую школу. Вартаўнік, які спрабаваў не пусціць такога госця, у адказ пачуў абразы і пагрозы. Гэтая гісторыя скончылася міліцыяй, бо п'янага чалавека затрымалі і склалі на яго пратакол. Сваю настойлівасць мужчына патлумачыў тым, што адчуў настальгію. Ламіўся ў школу, бо пасля келіха на яго нахлынулі дзіцячыя ўспаміны. У Беларусі працягваюцца навальніцы, і жыхарка Баранавіч змагла зняць рэдкае відэа. Жанчына паказала, як маланка б'е проста ў жылы шматтавярховік. Калі што, усё скончылася добра і ніхто не пацярпеў, бо спецыяльна для такіх выпадкаў на дамах ставяць грамаадводы. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.